Добрый день, меня зовут Якутович Татьяна Валерьевна, я загадчик отдела природы Гродзенского державного историко-археологического музея. Мы находимся у экспозиции «Дивосный свет природы», и я представляю вашей увазе зеленую черепаху. Это одна з самых буйных морских черепах, які сустракаюцца ў свеце. Насяляе яна трапічныя і субтрапічныя раёны сусветнага акіяну, асабліва распаўсюджана ў Атлантычным і Індыйскім акіянах. Даўжыня цела панцыра гэтай чарапахі складае ад 70 см да 1,5 метраў, а вага можа дасягаць 200 кг. І нават былі сведкі аб знаходках экземпляраў вагой да 450 кг. Цікава, што у маладым узросце жывуць гэтыя чарапахі да 100 гадоў. У маладым узросце яны кормяцца жывёльнай ежай, драпежнікі, палююць на медуз, ракападобных, кормяцца ікрой рыб. А вось калі становяцца дарослымі, яны кормяцца расліннай ежай, водарасцямі і травой. Калі надыходзіць час размнажэння, чарапахі пераадольваюць сотні міляў да месца, дзе нарадзіліся яны самі. Калі адкладаюць яйкі, яны выходзяць на бераг, капаюць ямку ў пяску і ў адну ямку адкладаюць ад 100 да 200 яек. Праз некаторы час з'яўляюцца чарапашаты даўжынёй усяго каля 5 см і направляюцца да вады, да мора. І ў гэты час на сушы яны становяцца лёгкай здабычай для драпежных птушак, а ў вадзе для акул, дельфінаў і іншых драпежных рыб. Дадзеная чарапаха была перададзена нашаму музею з Калінінградскага заапарку ў 1971 годзе. Чучела было зроблена ў таксідэрмічнай майстэрні музея.